Прывітанне, шановнае гаспадарства. З вами Кастусь. Жыве Беларусь, слава Украіне. Маю добрыя навіны. Дзякуючы вашай падтрымцы мы паспяхова назбіралі сродкі і прыдбалі для фронта адну вельмі неабходную рэч. Гэта вось такі яшчэ адзін квадракоптер DJI Mavic 2 Zoom. Да яго таксама былі прыдбаныя карта памяці і дадатковы акумулятор. Гэты квадракоптер ужо зараз з нецярпеннем чакаюць на перадавой, куды ён бліжэйшым часам і адпраўляецца. Хачу падзякаваць усім, хто прымаў удзел у зборы сродкаў на гэты квадрик, усім, хто дапамагае воінам стрымліваць тую рашысцкую навалу, якая лезе з усходу. Велічэзны, шчыры дзякуй. Мы разам з вами яшчэ раз трошачкі наблізілі перамогу. А перамога будзе. Я даведваўся. На жаль, вайна яшчэ не скончылася, і рашысцкія акупанты убірацца назад на свае маскоўскія балоты пакуль што не спяшаюцца. Таму і мы працуем далей. Ужо зараз неабходныя яшчэ квадракоптеры, яны яшчэ і не адзін нават. Таму далучайцеся. Усе рэквізіты вось тут, пад відэа, таксама ў апісанні да канала. Працуем. З вами Кастусь. Слава Украіне. Жыве Беларусь.